Памятаеце нашу гераіню, актывістку і артыстку Анастасію Шпакоўскую, якая арганізавала беларускую школу ў Кіеве, у якой маглі бясплатна вучыцца дзеці рэпрэсаваных беларусаў. Яна прасіла дапамогі, і ў выніку, дзякуючы нашай праграме і збору на байсол, школа утрымалася і існавала. Літаральна за некалькі дзён да вайны мы запісалі размову з Анастасіяй. Дзеці толькі ўзрадаваліся таму, што школа будзе. Былі складанасці, звязаныя з тым, што тыя грошы, якія нам некаторыя бацькі плацяць, бо не ўсе бацькі ўвогуле маюць мажлівасць плаціць хоць нейкую лічбу. Нам не хапала вельмі значнай для нас сумы. І вось дзякуючы неабыякавым людзям і Белсату, і Байсолу, і яшчэ шматлікім асобам, якія былі ўражаны нашай працы, былі ўражаны нашымі вынікамі і ўвогуле ідэі стварэння такой школы, знайшлі мажлівасць дапамагчы нам, і гэтая справа мусіць жыць далей. І, канешне, яшчэ раз хочацца падзякаваць усім, хто неабыяк да нашага праекта і хто знаходзіць у сабе мажлівасць дапамагчы нам і нашим беларускім деткам. Мы переехали в Киев в октябре прошлого года, и онлайн-школа была для нас идеальным вариантом, потому что мы сначала не знали, в каком городе нам придется остановиться, и поэтому обучение для ребенка это было важно для нас, поэтому обучаться можно дома, и неважно, где ты, поэтому это был отличный вариант для нас. Те, кто нам помогли, спасибо большое, потому что сейчас у нас все больше учеников и больше таких возможностей. Мы вучні першай беларускай школы ва Украіне. Вяртаемся до дорослых России и Беларуси. Спыніце вайну. Ужо загінула шмат мірных жыхароў і дзяцей. Цяпер жа ў Кіеве ідзе вайна па ўсёй Украіне. Літаральна некалькі гадзінаў таму мы даведаліся, што Анастасія ўратавалася разам са сваёю сям'ёй. Мы паспелі з'ехаць з Кіева літаральна ў апошнія моменты, і вайна нас застала ўжо ва Львове. Большасць нашых дзяцей, вучняў першай беларускай онлайн-школы, з'ехала з Украіны. Але частка засталася там, і тое, што мы чытаем зараз у нашых суполках, гэта вельмі балючы такі агляд вайны вачамі нашых дзяцей. Яны пішуць пра тое, як грукацяць ракеты, пра тое, як побач з домам ходзяць танкі. Карацей, гэта ўсё такой летапіс нашых жудасных сённяшніх дзён. Мне, маёй сям'і, дзякуй, дапамога не патрэбна. Дапамога патрэбна шматлікім людзям, якія зараз знаходзяцца ў гэтым жаху, якія збежалі з гэтага жаху. І увогуле усіх такая велізарная псіхатраўма, і мы разумеем, што гэта толькі пачатак вялікай вайны, і нам трэба аб'яднацца, каб адстойваць сваё імя, каб дапамагаць украінцам як мага грамчэй, як мага магутней. Нам трэба аб'яднацца, каб дапамагаць адзін аднаму. Будь прокляты Пуцін, слава Украіне, і я вельмі спадзяюся, жыве Беларусь. Гэта не было простай справай сабраць сродкі на цэлую школу, на выкладчыкаў, на тэхнічнае абсталяванне. Але ў нас атрымалася гэта зрабіць. Цяпер жа гэтая школа пераедзе, гэтыя дзеці раз'едуцца па іншых краінах. І таму я заклікаю ўсіх бізнэсоўцаў, якія хочуць падтрымаць беларускіх дзяцей у адаптацыі да новых месцаў жыцця, падтрымаць беларускую культуру і асяродак, у якім будуць знаходзіцца эвакуяваныя беларусы, лістуйце да нас. Мы падкажам, якія ёсць праекты, якія ёсць добрыя справы, куды скіраваць вашыя сродкі, вашу дапамогу і вашу энергію.